Добрый дзень, радыё свабода ў жывым эфіры. Пачынаем стрым з курапатаў, з курапацкага лесу. Тут каля крыжа пакутаў адбываецца збор удзельнікаў сённяшняй акцыі, мабілізацыйнай акцыі абаронцаў курапатаў, якія збіраюцца тут, а потым пойдуць праз увесь гэты масіў лясны да так званага бульбаш-холу, да гэтага забаўляльнага цэнтру, які ўзнік у 50 метрах ад курапацкага мемарыялу, і там плануецца адкрыццё рэстарацыі «Паедзем, паедзім». Зараз тут ужо ёсць актывісты, ёсць журналісты, і апошнія, я так думаю, прыгатаванні. Яшчэ, відаць, чакаецца, што падыдуць іншыя актывісты, і потым мы пачнём рух да гэтай рэстарацыі «Паедзем, паядзім». Я нагадаю, што сам бульбаш-хол гэты ўзнік у 2012 годзе, яго пачалі будаваць. Але потым прадстаўнікі грамадскасці звярнуліся са скаргамі ў Генпракуратуру і іншыя дзяржаўныя органы, якія знайшлі парушэнні ў будаўніцтве. Пасля гэтага будаўніцтва было прыпыненае. А вось у 2015 годзе Міністэрства культуры скараціла ахоўныя зоны курапацкага мемарыялу са 120 метраў да 30, і гэты бульбаш-хол, так званы, трапіў у зону рэгуляванай забудовы. Пэўны час гэтая будоўля была, гэты комплекс быў збудаваны, але пэўны час, цягам 6 гадоў, ён не адчыняўся. Мяняліся уласнікі гэтага забаўляльнага комплексу, мяняліся яго назвы, нават называлі яго «Банкет-хол». Але цяпер, менавіта на 1 чэрвеня, было запланавана адкрыццё гэтага забаўляльнага цэнтру, так званага другога бульбаш-холу, гэтай рэстарацыі «Паедзем, паядзім». Хаця учора актывісты хадзілі у Менаблвыканкам, а таксама ў Міністэрства культуры, і ў Менаблвыканкаме сказалі, што нібыта адбылася сустрэча з інвестарамі, якія паабяцалі, што адкрыцця, магчыма, сёння і не будзе. Але такой пэўнай інфармацыі няма, таму актывісты аб'явілі такі мабілізацыйны збор, мабілізацыйную акцыю, падысці ўсё ж такі да гэтай рэстарацыі, да гэтай высокай агароджы і паглядзець, што там будзе адбывацца, і засведчыць сваю пазіцыю, што яны супраць забаўляльнага цэнтру, што яны за тое, каб там адкрыўся музей сталінскіх рэпрэсій, музей курапатаў. Зараз я думаю, што мы паглядзім, відаць, пагутарым з некаторымі удзельнікамі, з тымі, хто прыйшоў сёння на абарону курапатаў, і потым будзем ведаць, як тут будуць далей разгортвацца падзеі. Ось, і гэта якраз
Ось я хочу падключыцца пагутарыць з Паўлам Севярынцам, адным з ініцыятараў і арганізатараў сённяшняй акцыі, але яго тут зараз апытваюць журналісты. Падыдзем да святара. Тут вот адзіны святар якраз сярод удзельнікаў. Назовіце, калі ласка. Являюсь святаром беларускай аўтакефальнай православной церкви, учения иеромонаха Викентий. Это Радио Свобода, мы ў жывым эфіры. Скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі сёння ўдзельнічаць у гэтай акцыі, чаму гэта так важна прыйсці сёння вось да крыжа пакутаў і потым ісці да гэтага забаўляльнага цэнтра? День значный для наших белорусов, день памяти тых загінуўшых наших продкаў, якія змагаліся за незалежнасць нашай краіны, якія былі забіты бязбожным камуністычным рэжымам, які хочуць на сучасны момант рэанімаваць і нам навязваюць таго сатанаіла, які учыніў усе гэтыя здзекі над народамі. І таму народ беларускі должен, асабліва сёння ў дзень ахвяр наших загінулых людей, мне хочется всім беларусаў заклікаць, чтобы яны памяталі все это. Ну, як вы лічыце, ці варта адчыняць рэстарацыю, забаўляльны нейкі цэнтр каля гэтага курапацкага масіву? Гэта якісьці з'яўляецца як бы здзекам над тымі змагарамі і людзьмі звычайнымі, якія загінулі, і як бы зчыняюць танцы, як кажуць, на могілках. Таму гэтыя скокі як бы паказваюць нам адносіны сучаснай улады і сучасных тых рэаніматараў сатаны. І нам хочацца спадзявацца, што гэта все будзе зачынена і не дасць дазвол сучасная ўлада. Дзякуй, вялікі отец Викентий. Зараз падыдзем яшчэ да... Я все ж таки хочу падысці да Паўла Севярынца. Ён зноў недзе адышоў. Добрый день, Павел, это Радио Свобода, мы ў жывым эфіры. Раскажыце, калі ласка, што сёння мяркуецца, што будзе адбывацца, можа, які ўжо ёсць план? Зараз мы збяремся каля крыжа пакуты, памолімся, скажам колькі словаў і затым пойдзем у той раён, дзе будуецца і збіраецца адчыняцца вось гэты самы бульбаш-хол. Там мы правядзем такі пэўны інструктаж для удзельнікаў, таму што вне залежнасці ад таго, будзе сёння адкрыццё, не будзе, мы правядзем акцыю. І таксама ўжо з заўтрашняга дня будзе кругласуткавая варта. Маладафронтаўцы будуць ставіць намёт альбо намёты ў залежнасці ад сітуацыі. У нядзелю мітынг кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ 13:00, у панядзелак аргкамітэт абароны курапатаў. То бок вы кажаце, што незалежна ад таго, ўсё ж такі будзе сёння адкрыццё ці не будзе адкрыццё гэтай рэстарацыі, ўсё роўна абаронцы курапатаў будуць праводзіць акцыю, безумоўна. Мы павінныя паказаць, нават калі гэта акцыя папярэджання, мы павінныя паказаць, што спакойна рэстаран альбо забаўляльны комплекс на касцях працаваць не будзе. Мы хочам данесці да ўладальнікаў, да супрацоўнікаў. Адзінае выйсце – это перадаць грамадскасці гэты будынак для таго, каб тут быў музей сталінскіх рэпрэсій. Скажыце, а ці была магчымасць выйсця неяк на ўладальнікаў, на інвестараў, якім належыць гэты забаўляльны комплекс? Уладальнікі насамрэч спасылаюцца на тое, што яны здаюць в аренду гэты комплекс, каму не кажуць, таму вось тут абрываюцца канцы, але безумоўна той чалавек, які прымаў рашэнне адчыняць, ён глядзіць навіны. Я думаю, што ён глядзіць зараз і стрым. І вось для яго таксама я хочу сказаць: шаноўны спадар, перадавайце гэты будынак грамадскасці, каб там быў музей сталінскіх рэпрэсіяў. Юрыдычна это захавае будынак, таму што ў зоне ахоўнай зоне курапатаў будынкі не павінны быць. Гэта дасць вам магчымасць атрымаць пазітыўную рэкламу, ахвярнасць. Дарма перадаеце народу гэты будынак. І там
святая справа. Музей у гонар памяти невинно забитых людей. Скажите, ласка, яшчэ раз пра што ж будзе далей, якія далей будуць акцыі па абароне курапатаў ад паўстання гэтага новага бульбаш-холу. Акцыі, кругласуткавая варта, мітынг, і у панядзелак мы вызначым далейшую стратэгічную дорожку, шлях вось гэтых акцыяў. Таму што там будзе таксама набор, там будзе комплексныя акцыі, юрыдычныя меры, акцыі, інфармацыя, раскопванне інфармацыі пра уладальнікаў, арэндатараў. То бок тым, хто вырашыў гэта зрабіць, трэба сур'ёзна рыхтавацца. Мы будзем культурныя, мы будзем у рамках закона, але мы будзем настолькі настойлівыя, што упэўненыя ў гэтым, гэты комплекс спакойна працаваць тут не будзе. То бок гэта будзе нешта штодня адбывацца, нешта. У нашых планах штодзённыя акцыі. Калі яны не будуць адчыняцца, хутчэй за ўсё это будзе спосаб мабілізацыі. Будзе кругласуткавая варта, як толькі з'яўляюцца прыкметы, што гэты комплекс пачынае працаваць, мабілізуюцца і прыходзяць сюды ўсе абаронцы курапатаў. Скажите, ласка, калі ўжо актывісты збіраюцца пайсці туды на... Літаральна 2 хвіліны. Зараз я думаю, што мы будзем непасрэдна цяпер будзем збірацца. Дзякуй вялікі, Павел. Дорогие сябры, запрашаем до крыжа. Запрашаем усіх до крыжа. Петро, гукніце, калі ласка, вось там людзей. Калі можна, гукніце там людзей. Сюды. Давай сами, да, сами. Лучшая наша школа. Сейчас скажи. Добре, ви тоді починаєте. Обед Добре. Что я буду сказать? Добре, коли сказав, що сказати. Так, от сподаренню Ніну треба дочекатися. Ну, пакуль тут яшчэ збіраюцца, я хочу нагадаць, што урочышча Курапаты знаходзіцца на ускрайку Менску. Курапаты гэта месца, дзе ў 1937-41 годах падчас камуністычных рэпрэсіяў было расстраляна і пахавана каля 200 000 чалавек. Ось тут паўстаў народны мемарыял. Тут адбываюцца розныя акцыі, таксама шэсці на дзяды кожную восень. І вось зараз я гляджу, што пачнецца. Павел пачынае. Добрый дзень. Стоп. Вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў сёння ў Курапаты. Ведаем, з якой нагоды мы з вами сабраліся. Літаральна на днях стала вядома, што з таго боку Курапатаў збіраюцца адчыняць забаўляльны комплекс, рэстарацыю, якая вядома падсумна вядомай назвай Бульбаш-хол. Зараз нібыта гэта іншая назва «Паедзем, паедзім». Гэтая рэстарацыя была незаконна пабудаваная тут у 2012 годзе, калі яшчэ вакол Курапатаў існавалі 150-метровыя ахоўныя зоны. Пракуратура выдала пастанову, паводле якой гэтыя будынкі павінны быць разбураныя, таму што ў ахоўнай зоне Курапатаў за 50 метраў ад узлеска і ад крыжоў такіх будынкаў не павінна быць паводле закону. Але ў 2013 годзе пастановай Міністэрства культуры
Ахоўныя зоны былі скарочаныя до 50 метраў. І вось якраз тады паўстала праблема бізнес-цэнтру, з якім змагаліся летась, і праблема легалізацыі вось гэтага бульба-школу. Некалькі разоў людзі, якія валодаюць альбо арендуюць вось гэтыя будынкі, казалі, што мы збіраемся адчыняць. На гэтым тыдні інфармацыя прагучала як пэўная, што сёння ў 12 гадзін адчыніцца рэстарацыя з лазнямі, саунамі, паедзем. Усе абаронцы курапатаў ведаюць, што курапат — это не тое месца, дзе можна забаўляцца, есці, піць, весяліцца. І гэта тое месца, дзе павінна быць цішыня, спакой, малітва і роздум. Зараз я ведаю, што людзі адказныя за адкрыццё гэтага комплекса, уладальнікі, арэндатары, глядзяць стрымы, глядзяць навіны. І яшчэ раз хачу ім ад імя абаронцаў курапатаў сказаць: прапаноўваем вам перадаць гэтыя будынкі грамадскасці пад музей сталінскіх рэпрэсіяў. Не прадаць, не выставіць на аукцыён, не выставіць кошт. Курапат — это месца, якое не трывае, не терпіць размоваў пра цэны і арэнды. Перадаць грамадскасці пад музей сталінскіх рэпрэсіяў. У гэтым выпадку будзе узаконеная пабудова, музей сталінскіх рэпрэсіяў можа існаваць у ахоўнай зоне. Пры гэтым усім будзе зробленая добрая рэклама фірме, якая зрабіла такі ахвярны крок, і пры гэтым усім наведванне памяшкання з музеем сталінскіх рэпрэсіяў будзе сталым і шматлюдным. Таму яшчэ раз наша настойлівая прапанова. Сёння мы пройдзем туды, калі будуць адчыняць гэты комплекс, мы правядзем невялічкі інструктаж і паспрабуем праінфармаваць наведнікаў, супрацоўнікаў, уладальнікаў, арэндатараў, што такое курапаты. Калі рэстарацыя адчыніцца, мы выстраімся ў чаргу, каб паставіць свае запісы ў кнізе скаргаў. І мы будзем там да тых пор, пакуль эта рэстарацыя будзе спрабаваць працаваць. З заўтрашняга дня тут ставіцца намёт альбо намёты маладога фронту, у залежнасці ад сітуацыі. У нядзелю тут адбудзецца акцыя кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. Дазволены мітынг. Адбудзецца ў той самы дзень, калі спаўняецца 30 гадоў з дня выхаду артыкула Зенона Пазняка і Еўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». На 30-годдзе адкрыцця курапатаў збіраюцца адкрываць бульбаш-хол. Дарагія сябры, у курапатах мы як ніколі разумеем, як нідзе разумеем, што народ — это не проста людзі, якія жывуць на гэтай тэрыторыі зараз. Народ — это тыя, хто жыў перад намі. Народ — гэта тыя, хто памёр альбо быў забіты. Народ — это тыя, хто будуць пасля. І дзеля гэтых людзей, якія зараз глядзяць з небёсаў, якіх цёмнай ноччу кідалі ў яму і засыпалі зямлёй толькі за тое, што яны беларусы, настаўнікі, сяляне. Гэтыя людзі прагнуць справядлівасці, прагнуць таго, каб іх след на гэтай зямлі застаўся, каб іх памяць была ўшанаваная. Перад Богам і перад гэтымі людзьмі мы, сённяшнія беларусы, адказныя за гэтае месца. Нашае пакаленне абавязанае адстаяць курапаты. І таму зараз, я думаю, па добрай традыцыі, вось у гэтым месцы, дзе забітыя невінныя людзі, мы памолімся і пойдзем туды, дзе трэба абараняць памяць, гонар і годнасць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Схиливши головы, помолимся во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, сбавца наш, деля молитва Мати Твоей всех святых, помилуй нас. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Отче наш, який есть на небесах, хай святится имя Твое, хай буде воля Твоя, хай прийде володарство Твое, як у небе, так и на земле.
Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и выбачь нам провины наши, як мы выбачаем виноватым перед нами, и не веди нас у спокусу, але збав нас от лукавого, вот Твое володарство, сила, слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь на весь час и веки вечные. Аминь. Могутный и вечный Боже, керовник людей и народов, приношу подяку Тебе в этот день, коли мы вспоминаем наших соотечественников, якие были замораны у турмах и карных лагерах безбожным коммунистичным режимом. Дай Твое сутяшение семьям белорусов, якие в этот день вспоминают со смутком тых, кто отдал свое життя за батьківщину, за свободу нашего краю, как больше людей смогли нести под стягом, означенным Твоей кровью, и учини им вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Слава Иисусу! Живе Беларусь! Живе! З Богом! Дякую, дорогі сябри. Ідем. Итак, мы, активісты, зараз накіроўваюцца у бок гэтага забаўляльнага комплексу, там, дзе павінна адчыніцца рэстарацыя «Паедзем». Я, дарэчы, хочу нагадаць, што ўжо учора некаторыя актывісты зладзілі акцыю супраць гэтай рэстарацыі. Гэтая акцыя адбылася якраз недалёка ад гэтага забаўляльнага комплексу. Пад банерам, там, дарэчы, ўжо вывешаны банер вялізны з рэклямай гэтай рэстарацыі «Паедзем». Праўда, тэлефон, які там указаны, ён не адказвае. То спрабавалі датэлефанавацца журналісты да яго. Вось. Значыць, яшчэ раз да гэтай акцыі на акцыю выйшлі Ольга Мікалайчык і Ніна Багінская. Яны прынеслі крыж. Вось на крыжы усталявалі такую шыльдачку, што на касцях адчыняецца рэстарацыя. Вось запалілі свечкі. Але акцыя, яна, па-першае, праходзіла пад пільным наглядам супрацоўнікаў міліцыі і людзей у штатскім. Яны вялі пастаянна аператыўныя відэаздымкі, фатаграфавалі. А потым да Ольгі Мікалайчык, якая атрымала крыж, пад'ехала міліцэйская машына, адтуль выбеглі людзі ў цывільным, выгукнулі, што яны з савецкага РАУС, і затрымалі Ольгу Мікалайчык. Яна правяла, я так разумею, суткі у пастарунку, і сёння яе адпусцілі. Вось гэта быў такі пачатак. Ніна Багінская, якая таксама ўчора была на гэтай акцыі, на сёння ідзе наперадзе гэтай невялічкай калёны. Яна нясе чырвона-белы сцяг, гэта сцяганоша яе называюць. Это жанчына, якая пастаянна з'яўляецца на ўсіх акцыях з чырвона-белым сцягам, нават калі гэтыя падзеі развіваюцца, як бы сказаць, драматычна, яна заўсёды выходзіць са сцягам. Дарэчы, я хочу сказаць, што нагадаць і пра падзеі, якія адбываліся ў 2017 годзе. Вось там за гэтай дарогай, за кальцавой дарогай, планавалі пабудаваць бізнес-цэнтр. Это была кампанія «Беларэканструкцыя». Аднак актывісты, абаронцы курапатаў не дазволілі разгарнуць гэтае будаўніцтва. Там быў усталяваны намёт,
была усталявана кругласуткавая варта, і актывістам удалося спыніць гэтае будаўніцтва ў ахоўнай зоне Курапацкага мемарыялу. Вот актывісты мяркуюць, што і цяпер гэта удасца зрабіць, хаця ўжо сам аб'ект пабудаваны гэты забаўляльны комплекс, і там ўжо плануецца адкрыццё рэстарацыі. Зараз я паспрабую пагутарыць з Нінай Багінскай. Ось яна ідзе наперадзе калёны. Добрый день, спадарыня Ніна. Это Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. Раскажите, калі ласка, вот учора вы дайшлі з этой акцыі, так як там адбывалася ўсё, раскажыце ваши ўражанні. Ну, о 8 године Ольга уже там была. Крыж, на крыже была уздята беларуская кашуля, як сімвол жанчыны, якую забілі ў Курапатах. І была на яе груди повешена шильда, что меня забили у Курапатах, а зараз на моих костках корчма. Это было усталявано там на автобусном припынку, как раз насупраць шильды, где было написано запрошение в ресторацию «Поедем, поедим». Мы стояли, было шмат прессы, корреспонденты задавали пытания Ольге, Ольга с ними размаўляла. Было шмат спецслужбаў. И одразу они без дозвола Ольги почали ее здымать. И она выказала супротив, але ж вы ведаете, нашей уладе супротив не доходить. Потом о 10 године прикладно. А перед гэтым приехала милиция в форме, в своей униформе и на машине. Мы уже тогда подумали, что Ольгу затрымают. Але яны означились и уехали. А потом, так, Ольга яшчэ поставила на мяжи ходников и проезжей частки знички, свечки запалила. Сонейка уже села, уже почалась темра. И тут подъехала без опознавальных знаков машина. 2 машины, забитые людьми у цивильном. 2 из них выскочили, схопили Ольгу без размовы, сказавши только «Советский раус вас арестовывая и забороняя проведение этого пикету». Упихнули Ольгу в машину, мы все застались тут, насупраць былого бульбашхола, а теперь будущей ресторации. Ну что, я взяла эту кашелю, сняла с крыжа, крыж покинули с шильдою, бо кашуля имея творчую маёмость, это вышиванка белорусская, и пошла домой. Журналисты так само пошли домой. Вот зараз мы тут, вот мне цікаво, змялі гэты крыж шильдою, плакатом. До речі, ми учора проїжджали після гэтай акції якраз там, і було вже бачно, що ні крижа нема. Бога, їх було шмат. Їх було тут шмат більше, ніж нас. І журналістів купив узятих. Яны яшчэ стояли ось тут на ускрайку Курапатского леса за крыжами, ховалися, целый натоўп. Я полічила між деревами 5, а может их там было и более. Уже и то, что 2 машины подъехало без опознавальных знаков. И эти люди без формы. Я лечу, что это бандитизм. Сапраўдны бандитизм внутренней оккупации. Яны ненавидят нашу нацию, не хочут, чтобы мы поминали наших продков. Яны хочуть затоптати нашу пам'ять, русифікати дощенту, щоб там, як кажуть, і духу нашого тут не було. Бо іде цей русский мир з усходу, цей пригодні з усходу, почали репресії, ще до часу моєго народження. Приклад тому,
Ростислав Лапицкий. Человек, все лето ему будет 28-го года, 90 год со дня народзін. Ён народился где-то, напевно, у Кастрычніку осенью 28-го года. Я читала про яго. Ён прыклад паводзін, як мы, беларусы, павінны самаахвярна бараніць сваю радзіму. Дзякуй вялікі, скляра Яніна. Я ўжо тут, мы яшчэ раз пагутарым з вами, падыдзем падчас гэтай акцыі. Я хочу сказаць, што вось мы ўжо праходзім гэтыя 50 метраў, якія аддзяляюць Курапацкі лес ад забаўляльнага комплексу. Дарэчы, з вокнаў гэтага забаўляльнага комплексу, з гэтай рэстарацыі паедзем, бачныя крыжы, бачныя сосны, гэты лес, Курапацкі лес бачны. Прайсці у гэтую рэстарацыю паедзем было даволі складана, таму што тут вялізная агароджа, па-першае, па-другое, вароты, якія пастаянна адчыняюцца, зачыняюцца. Вось, але мне ўдалося патрапіць унутр гэтай рэстарацыі. І што я там убачым? Я зайшоў праз парадны так званы ўваход, вось он тут. Там ужо падрыхтаваныя інтэр'еры, там расстаўленыя сталы, крэслы. І якраз расстаўлялі спіртовыя напоі. Сказалі, што адкрыццё будзе ў пятніцу, то бок 1 чэрвеня. Паглядзім, ці все ж таки яно гэта адбудзецца, адкрыццё. Дарэчы, я хочу сказаць, што у афармленні гэтай рэстарацыі паедзем. Вот, дарэчы, гэты банер. Вось банер. Я папрашу зараз аператара паказаць яго. Паедзем. Рэстаран на Кальцавой, 500 метраў. Стрэлка такая, телефон. Вось, так, калі я зайшоў у гэтую рэстарацыю, я там у інтэр'ерах не ўбачыў ніякай інфармацыі пра Курапаты, пра мемарыял. Там ніводнага няма фотаздымку, ніякіх няма лічбаў. То бок, абсалютна, як быццам бы, нічога такога побач і не існуе, як быццам бы гэта нікому не цікава. Затое там была такая расцяжка, вялізная расцяжка з рэклямай гарэлкі «Бульбаш». Вельмі негасцінныя былі там людзі, якія прымусілі выдаліць фотаздымкі, якія там былі мной зробленыя у гэтай рэстарацыі. Зараз пабачым, што тут на дзвярах нейкая аб'ява. На аб'яве, так, аб'ява закрыта. Калі зачынены, 12 гадзін будзе зачынены, это будзе азначаць, што спалохаліся ўладальнікі ці арендатары адчыняць Бульбаш-хол на касцях. І я думаю, што это час для роздуму. І што вы будзеце рабіць тады? Па-першае, мы зробім акцыю папярэджання. Па-другое, заўтра мы будзем усталёўваць кругласуткавую варту. І калі будзе спроба адчыніць гэтую рэстарацыю, мы абавязкова адрэагуем. Мы збярем поўную мабілізацыю вось тут. То бок варта патрэбная для таго, каб пільнаваць момант адкрыцця. Безумоўна. Калі ён все-таки будзе. Калі яго не будзе, дзякуй Богу, значыць, людзі ачомаліся. Тады мы будзем проста настойліва прапаноўваць перадаць гэты будынак пад музей сталінскіх рэпрэсій. А зараз мы правядзем невялічкі інструктаж і пэўную акцыю папярэджання. Зараз яшчэ трошкі часу, бо 12 не пробіла яшчэ. Таму, да, яшчэ 20 хвілін. Дарагія сябры, калі можна, удзельнікі, пабліжэй трошкі сюды, зараз правядзем невялічкі інструктаж. Вы бачыце, зачынена, так? Пакуль што ніхто, я так бачу, збіраць эту шыльдачку не хоча, ніякіх чырвоных дарожак і стужачак, якія трэба пераразаць, мы з вамі не бачым. Таму хутчэй за ўсё сёння адкрыццё не рыхтуецца. Тым не менш, мы гатовыя. Дачакаемся 12 гадзінаў.
У нас есть такие речи. Это пластиковая талерочка. Так? Ресторан, хуткое харчевание. Это мишень. Это мишень, знак расстрелов, які відбувалися тут у Куропатах. Мы станем с гэтымі талерочками. Вот тут, на уваходе, на уезде у так званый Бульбаш-холл. Вот тут лозунг нашей компании. По одной літерці на человека. Строго юридично человека, який стоит с літеркой Н, Е, К, осудить немагчыма. Это юридично никчемно. У нас, правда, могут зрабіць і гэта, але калі будзе ісці гаворка пра нейкі пераслед ці штрафы, я таксама скажу, як мы будзем паступаць. Ёсць у нас план і на гэты конт. Акрамя таго, калі раптам паспрабуюць адчыніць гэты будынак, альбо будуць выходзіць да нас, у нас ёсць пакунак з інфармацыяй пра тое, што такое Курапаты. Мы будзем раздаваць гэта супрацоўнікам, уласнікам, арендатарам, наведнікам, всім тым, хто будзе ісці сюды. Акрамя таго, мы зараз падыдзем да супрацоўнікаў міліцыі, спецслужбаў, раздадзім гэтыя буклеты ім, магчыма, хтосьці, таксама некалькі чалавек можа быць, магчыма, хтосьці яшчэ не ведае, што такое Курапаты. Мы праінфармуем гэтых людзей. Цяпер, што тычыцца магчымых наступстваў гаспадарства. Учора тут праводзіла акцыю Вольга Мікалайчык. Пасля таго, як сышлі астатнія актывісты і журналісты, яе закинули ў бусик, адвезлі ў савецкі райаддзел і атрымалі ў савецкім райаддзеле да раніцы, аформілі пратакол за несанкцыянаваны пікет 2334. Гэта артыкул, па якім, я адразу кажу, прадугледжваецца альбо штраф, у тым ліку да 50 базавых, альбо суткі, да 15 сутак. Дык вось гаспадарства. Зараз я папрашу ўсіх, хто не мае майго тэлефону і тэлефона Ганны Шапуцкі, гэты тэлефоны запісаць. Калі вам раптам прыйдзе павестка ў суд, альбо вас будуць інфармаваць, што ў дачыненню да вас узбуджаная адміністрацыйная справа 2334, альбо вам уже прад'явяць, што на вас аформілі штраф, калі ласка, звяртайцеся да нас. З дапамогай праваабаронцаў і салідарных людзей мы будзем штрафы сплочваць і мы будзем падтрымліваць тых, хто, крый Божа, але апынецца на сутках. Гэта сістэма адладжаная. Падыміце рукі, хто не мае тэлефонаў. Калі ласка, ёсць такія людзі? Ёсць такія людзі. Раз, два. Значыць, ёсць чым запісаць. Калі няма чым запісаць, калі ласка, беріце буклетікі, якія ў вас ёсць. Асадачку вось выдаем, калі ласка. І записывайте. Мой телефон гэта 8029. Ёсць буклетик. Зараз пакуль Павел Северынец раздае свае контакты для удзельнікаў акцыі. Я хочу некалькі словаў зноў расказаць пра тое, дзе мы зараз знаходзімся. Мы знаходзімся каля так званага Бульбаш-холу. Это такі забаўляльны цэнтр, які паўстаў у 2012 годзе, яго пачалі будаваць. Потым, калі пратэставала грамадскасць, будаўніцтва прыпынілі, бо знайшлі парушэнні дзяржаўныя структуры. А ў 2015 годзе Міністэрства культуры скараціла ахоўныя зоны Курапацкага мемарыялу са 120 метраў да 50 метраў. І гэты будынак патрапіў у зону рэгуляванай забудовы. І доўгі час ён быў закансерваваны, хаця пабудаваны. Тут пастаянна адбываўся нейкі рух сюды. Тут адчыняліся гэтыя вароты. Дарэчы, вароты пабудавалі ўжо новыя. Вароты пабудавалі ўжо новыя, больш масіўныя, дарэчы. Вось яны аўтаматычна адчыняюцца, зачыняюцца. І у іншыя дні тут сюды прыязджаюць легкавікі, яны там паркуюцца, там нейкія людзі пастаянна знаходзяцца, гарыць святло ў гэтым будынку. Але сёння вось яны меркавалі адчыніць гэты забаўляльны комплекс. Ну, па-першае, рэстарацыю паедзем. Ужо усталяваны вялізны банер, мы яго паказвалі у нашым эфіры. Але сёння, вось калі
абаронцы курапатаў аб'явілі мабілізацыю і прыйшлі сюды, каб выказаць свой пратэст супраць адкрыцця рэстарацыі паедзем. Як бачым, усё наглуха зачынена, на варотах вісіць шыльда «Закрыта». Закрыта. Учора прадстаўнікі абаронцаў курапатаў хадзілі ў Менгарвыканкам, хадзілі ў Міністэрства культуры, яны выказаць свой пратэст супраць адкрыцця гэтай рэстарацыі, і ў Менаблвыканкаме ім паабяцалі, што адкрыцця сёння не адбудзецца, нібыта адбылася з інвестарамі сустрэча, і інвестары паабяцалі, што нібыта адкрыцця гэтага не будзе сёння. Аднак такая інфармацыя непэўная. Ніхто не ведае, што тут будзе адбывацца пасля таго, калі актывісты могуць ісці. Вось зараз Павел Северынец раздае талерачкі пластыкавыя, на якіх намалявана мішень. Вось гэтыя талерачкі плануецца раздаць актывістам і зладзіць гэтую акцыю. Дарэчы, я хочу, каб яшчэ раз аператор паказаў вось гэтыя масіўныя вароты новыя, якія тут усталяваныя. Такіх раней не было. Вельмі такія шчыльныя, без якой-небудзь шчылінкі. Вось. І, дарэчы, вот тут зараз я зноў хачу папрасіць, каб аператор паказаў. Вось тут была шчыліна, можна было разглядаць, што там адбываецца ўнутры, але зараз гэтую шчыліну заставілі нейкім картонам. То бок, каб нічога не было бачна, што там адбываецца. Ну, гэта вось, відаць, такая і, відаць, пазіцыя гэтых уладальнікаў гэтай рэстарацыі, зрабіць усё ўціхую, каб ніхто нічога не бачыў, каб ніхто нічога не ведаў, адкрыць гэтую рэстарацыю. Ну, відаць, такі быў план, што паціхоньку туды будуць прыязджаць людзі, будуць зачыняцца гэтыя вароты, і ўсё будзе функцыянаваць. Але не ўдаўся гэты план, я так мяркую. Мяркую, што абаронцы курапатаў наўрад ці гэта дапусцяць. Так, Павел, яшчэ раз раскажыце, як тут, што будзе далей адбывацца. У 12 гадзін, калі не будзе адчыняцца вось гэты комплекс, мы станем з вось такімі талерачкамі пластыкавымі, мы станем з лозунгам «Не кабака музей», мы будзем раздаваць усім, хто будзе падыходзіць, інфармацыю пра курапаты. Напэўна, скажуць колькі словаў прысутныя тут актывісты, лідары, і мы будзем запрашаць заўтра на пачатак кругласуткавай варты. Маладафронтаўцы будуць выставляць намёты, і на мітынг 13:00 у нядзелю на 30-годдзе адкрыцця курапаты. Скажыце, а што намалявана на гэтых талерачках? На тых талерачках намаляваны стылізаваныя мішені. Людзей расстрэльвалі, але тут на гэтым месцы збіраюцца спакойна есці, забаўляцца, слухаць музыку. Таму вось гэта такі сімвал нашай кампаніі. Павел, вы сказали, что будете раздавать буклеты, улетки. Дзякуй. Як бачым, магчыма, відаць, не ўпершыню, але вось з'явіўся каля гэтага новага бульбаш-холу, каля гэтай рэстарацыі паедзім. Ну, відаць, упершыню каля рэстарацыі з'явіўся гэты бел-чырвона-белы сцяг. Яго трымае Ніна Багінская. Падыходзяць яшчэ іншыя людзі, падыходзяць іншыя актывісты. Я ўжо тут бачу Вячаслава Сіўчыка бачу. Яшчэ нейкія людзі падышлі. Зараз пагутарым з кім-небудзь яшчэ. Добрый дзень.
Добрый день, Вячеслав. Гэта радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. Як вы, чаму вы прыйшлі ўсё ж такі вот сюды і убачылі, што тут шыльда закрыта? Ці мае сэнс? Нет, справа в тым, што гэтая шыльда закрыта, яна ўзнікла толькі таму, што была вестка аб тым, што сёння людзі будуць збірацца ў Курапатах. Бо на вялікі жаль, сённяшняя ўлада, яна мае той генезіс, які мае, яна абсолютно свядома напярэдадні 30-годдзя того момента, калі свет впершыню даведаўся пра Курапаты і рыхтавала адкрыцця гэтага пітейнага заведзення. Вельмі боюсь, што просто в склаўшыся сённяшняй геапалітычнай сітуацыі, ліку, в звязку з тым замежных візітаў сённяшняга кіраўніка дзяржавы, просто прынята рашэнне адтэрмінаваць адкрыццё гэтай установы, прычым адкрыць ее просто по факту. В той час, калі грамадскасць не будет гэта ведаць. Бо, як вы ведаеце, мы даведаліся вельмі недавно аб тым, што парушэнне закона гэта установа адкрываецца. Таму, першую чаргу, трэба падзякаваць тым людзям, якія сёння прыйшлі сюды, бо калі б яны не прыйшлі, то ўжо вакханалія пачалася бы сёння. Але ж гэтая акцыя, якую вы бачылі, она просто адтэрмінавала пачатак працы гэтай установы, бо ўлада, я кажу, мае той генезіс, які мае. Яны прямыя спадкаемцы той злачыннай сістэмы ЧК, ГПУ, НКВД, МГБ, якая знішала і беларускі народ, і все іншыя народы, якія траплялі пад камуністычнае панаванне. Таму вот і патрабаванні, якія ёсць у всіх людзей, якія сёння прыйшлі, яны вельмі простыя. Мы адназначна патрабуем, так, каб сённяшняя ўлада отозвала все дазволы для этой установы і каб тут был музей. Добре, дзякуй вялікі, Вячеслав. Я просто хочу яшчэ раз попытаться падысці до Паўла Севярынца. Відаць, там некая адбылася размова з некім. Зараз, хвилиночку. Это уже радует. Павел, скажите, с кем вы там поразмаўлялі, кто там подошел? Ну, это Виталий Козлов, наместник начальника отдела громадской бяспеки, але вот, правда, это Минский район, ці гэта Минская область, я так и не зразумеў. Тым не менш, ён сказаў, што ў яго супрацоўнікаў уже ёсць такія буклеты. Пакуль што парушэння грамадскай бяспекі няма, калі ў нас будуць пытанні да яго, ён запрашае падыходзіць, ну, словам, ласкавы, белы і пушысты. То бок, удалося пагутарыць з прадстаўніком міліцыі. Так, так. Пакуль што яны так назіраюць. Я б сказаў, што это назіранне. Тут пакуль што няма, ну, будем так, групы захопу тут не відно на даляглядзе. Это, хутчэй за ўсё, проста назіранне. Дзякуй. Добрый день. Добрый день. Это Радио Свобода. Мы уже в эфире. Вы назовитесь, кто вы? Хренков Андрей Алексеевич. Вы пришли у вышиванцы, так вот один тут прикметный. Ну да. Скажите, чаму вы пришли сегодня на эту акцию? Чаму вы пришли бараніць Курапаты от гэтага забаўляльнага комплексу, от этой ресторации? Ну, потому что это правильно. Вы лічыце, что не повинно быть тут? Нет, не повинно. Музей, да, ресторан нет. Я уже говорю, если где-нибудь в какой-нибудь деревеньке, там, ну, там домов на 50, к примеру, там жилой, нормальный, на кладбище открыли бы бар. Это нормально? Где такое есть? Такого нигде нет. А это что? Так в деревне хоть там люди там своей смертью умерли и лежат, а здесь расстреляно. Скажите, якая ваша прапанова? Что вы думаете? Что повинно быть у гэтым будынку? Вот Павел Северянин сказал, музей. Вот. Музей милости просим. А ресторан нет. Скажите, а что вы ведаете вось про гэтыя часы, про часы сталинских репрессий? Ну, то, что я знаю про Куропаты, да, вот, по крайней мере, по брошюрке, от 30 до 200 тысяч или там до 250, сумасшедшие цифры. Вот, если так представить, 250 тысяч, четверть Минска. Пытали, расстреляли, закопали, без всяких там опознавательных. Архивы не открыты, никто не знает, кто здесь расстрелян, кто похоронен, только частично там немножко. Вот.
Скажите, у вас у сям'і, магчыма, нейкія сваякі таксама ёсць арыштаваныя? Нет, не было. Добра. Дзякуй вялікі за тое, што вы пагутарылі з намі. Зараз, як мы бачым, мы знаходзімся каля гэтага забаўляльнага комплексу, каля рэстарацыі. Паедзем. Ну, у всякім разе, пра гэта сведчыць банер, які устаноўлены насупраць, што гэта менавіта рэстарацыя «Паедзем. Меркавалася сёння і адкрыццё о 12 гадзіне. Такія былі паведамленні, такая была інфармацыя. Аднак на варотах вісіць шыльда «Закрыта». І пакуль тут не бачна, каб нехта... Вароты не адчыняюцца, не зачыняюцца, як это звычайна бывае тут. Усё наглуха зачынена, ніякіх прыкмет, нейкага жыцця тут немагчыма ўбачыць, таму што вельмі шчыльная агароджа, высотная агароджа. Нічога праз яе ўбачыць немагчыма. І ніхто з уладальнікаў гэтага аб'екту, відаць, і не выйдзе да удзельнікаў сённяшняй акцыі, да абаронцаў курапатаў. Ніхто размаўляць, як гэта было і раней, не збіраецца. Маўляў, гэта прыватная тэрыторыя, гэта прыватная справа. І, дарэчы, адкрыццё гэтай рэстарацыі «Паедзем» санкцыянавана ўладамі. У Менскім райвыканкаме, ва всякім разе, сказалі, што дазвол дадзены. І цяпер ужо гэта справа уласніка. Калі адчыняць рэстарацыю «Паедзем». Вось зараз я бачу, што падышоў Зміцер Дашкевіч. Зараз, хвіліначку. Добрый дзень, Зміцер. Это Радио Свобода, мы ў жывым эфіры. Добрый день, Зміцер, мы ўжо в эфіры. Раскажыце, чаму вы сюды прыйшлі і як вы ставіцеся ўвогуле да сітуацыі? Прыйшоў на адкрыццё запланаванае. Ну, як ставіцца? Зразумела, як ставіцца. Это злачынства чарговае, якое яскрава даказвае, які сапраўды клопат дзяржава праяўляе пра курапаты. Пасля абароны 17-го года вельмі шмат мы чулі з вуснаў чыноўнікаў, Лукашэнкі асабіста, про тое, што тут трэба мемарыял паставіць, нейку парадкаваць, заняцца курапатамі. Нават нагналі сюды барсэмаўцаў з белымі русямі прыбірацца. І вось мы бачым сапраўдную праяву клопата беларускай дзяржавы. Адкрыццё забаўляльнага комплексу. Вы убачылі, што тут шыльда вісіць «Закрыта». Як все-таки вы плануеце свае дзеянні далей па абароне курапатаў? Ну, што тут планаваць? Трэба глядзець, як будзе сітуацыя разгортвацца. Калі яны сёння вырашылі не адчыняць курапаты гэты будынак, то хутчэй за ўсё пабаяліся грамадскага розгаласу, мажліва, нейкіх акцый пратэсных. Я думаю, што ўціхара адчыняць потым, каб ніхто не ведаў. Заўтра плануецца усталяванне намёту, як тут ужо было і раней аб'яўлена? Я не ведаю, я гэта не планаваў. Але вядома, што малады фронт будзе ставіць намёты. Будуце ўдзельнічаць? Я не ведаю пра гэту сітуацыю. Ну, ваш я распавядаю, што будуць намёты. Ну, я некампетэнтны, я не ўдзельнічаў у гэтых планаваннях. А чаму тады былі намёты, а цяпер вось вы не будзеце, тады ж выставлены намёты? Тады мы прынялі рашэнне не балбатаць і прысухі праводзіць, а прыйсці і спакойна зрабіць працу. Скажыце, ну... Нехта хоча крыкнуць, што ён паставіць намёт, няхай гэта крыкне, я пагляджу, як ён выйдзе з хаты сваёй, каб паставіць это намёт. На гэту хвіліну мы бачым, што будынак не адчынены. Калі ён будзе адчынены, ну, асабіста я магу адказваць толькі за сябе. Асабіста я буду прымаць рашэнне для сябе, якой форме і што зрабіць в сітуацыі, калі ён будзе адчынены. Все астатнія людзі, хто тут што хоча зрабіць, яны адказваюць персанальна за сябе. Таму я не магу каментаваць чужыя словы, чужыя рашэнні.
Вас асоціюють менавіта з абаронай, якая была вось летась як арганізатара, як, скажем так, ну, натхняльніка гэтага пратэсту. Ну, чаму такой сітуацыі сёлета ўсё ж мы не бачым, і эта ініцыятыва сыходзіць не ад вас? Дык а што павінна сыходзіць, скажыце? Што павінна сыходзіць? Я вот не разумею пытання. Ініцыятыва абароны. Дык якой абароны? Ну, вось я кажу, што вы не збіраецеся ставіць намёты, вы кажаце, ну, чаму вось няма такой... Чаму я павінен кожны раз ставіць намёт? Год таму мы бачылі будоўлю, якая распачыналася, і гэта была зусім іншая сітуацыя. Мы прыйшлі з адной мэтай сказаць не злачынства. І былі больш перакананыя, што нас амаль адразу пасадзяць за гэта. Гэты будынак быццам бы абмяркоўвала, што ён там то музей, то не музей, то яго не будуць ачыняць, то яшчэ там нешта. Ну, глупа каля зачыненага будынку выставіць намёты, і тут проста ну, не дзеля чаго сидзець. І наўрад ці можа быць дзве аднатыпныя сітуацыі, што кожны раз мы выходзім, ставім намёт. В прынцыпе, ввогуле не зразумела, чаму яго за 6 гадоў не спаліў ніхто. Но як яго ніхто не спаліў, то вот мы вымушаны тут з вами зараз стаяць і думаць, што мы будзем рабіць. Каб не дзеці, конечно, я б яго спаліў бы і зараз, но это глупа за яго сидзець, там вот хто можа спаліць, хай бы яго спаліў. І все, мы бы перадавалі перадачкі, сала падразалі бы, праводзілі бы акцыі салідарнасці. Калі адчыняць, это будзе іншая сітуацыя і, ну, яшчэ раз зазначу, я асабіста адказваю за сябе. Кожны там, ці маладафронтавец, ці не маладафронтавец, сям'ёй ці без сям'і, за сябе адказвае. Ну. Дзякуй, Зміцер. Зараз паглядзім. Актывісты, відаць, пачнуць. Пад'ехаў аўтамабіль, некія людзі там знаходзяцца ў ім і, відаць, хочуць праехаць на тэрыторыю гэтага комплексу. Зараз пабачым нумары, якія мае эта машына. Движению не препятствует. Движение препятствует, потому что доведаться, что за люди. Нам треба доведаться, что это. У аўтамабілі мужчына і жанчына. Яны зараз ад'язджаюць назад. Бачна, што мужчына некуды тэлефануе, размаўляе па тэлефоне, але, відаць, вось не ўдалося ім праехаць на тэрыторыю рэстарацыі. Магчыма, яны пачыталі ўжо інфармацыю на баннеры і вырашылі прыехаць і паесці. Можа быць, гэта былі ўладальнікі ці арендатары, а можа быць нават і супрацоўнікі. Але ў любым разе спакойна працаваць тут гэта рэстарацыя не будзе. Так, я запрашаю зараз удзельнікаў, дарагія сябры, калі ласка, падыходзьце па талерачкі. Раздаем талерачкі. Да, талерачкі трымайце на ўзроўні сэрца. Зараз актывістам, удзельнікам сённяшняй акцыі абароны Курапатаў. Такая мабілізацыйная акцыя, незалежна ад таго, будзе сёння адкрыццё ці не будзе адкрыццё гэтай рэстарацыі. Паедзім. Все ж такі актывісты вырашылі прыйсці сюды і засведчыць сваю пазіцыю, што яны супраць адкрыцця рэстарацыі, супраць таго, каб тут паўстаў новы бульбаш-хол. На талерачках намалявана мішень сімвалічна. Актывісты выстройваюцца каля агароджы, каля варотаў, масіўных варотаў гэтага комплексу, якія аўтаматычна адчыняюцца, зачыняюцца, але сёння, як бачым, тут нейкія людзі хацелі праехаць на аўтамабілі, але гэта ў іх не атрымалася, і яны з'ехалі. Прадстаўнік міліцыі папрасіў нас ісці і не перашкаджаць руху, але мы за тое, каб гэты рэстаран не функцыянаваў, каб гэты рэстаран не мог адчыняцца. Мы будем усе. Сейчас не скажу. Уже не першы раз. Абарона Курапатаў у 2001 годзе пачыналася з таго, што маладафронтаўцы ставілі. Да рэчы, гэта ўжо не ў першы раз ідзе
барацьба супраць гэтага забаўляльнага комплексу. Пратэсты адбываліся яшчэ і 6 гадоў таму, у 2012 годзе, калі тут такі пачалося гэтае будаўніцтва. Людзі былі супраць таго, каб тут паўстаў забаўляльны комплекс. Але, як бачым, пасля таго, як у 2015 годзе Міністэрства культуры паменшыла ахоўныя зоны да 50 метраў, тут зноў плануецца адкрыццё забаўляльнай установы. Дарэчы, у інтэрнэце размешчана петыцыя музею сталінскіх рэпрэсій Аня Кабак, дзе могуць усе ахвотныя паставіць свае подпісы пад гэтай петыцыяй, якая будзе перададзеная уладным структурам. Працаваць рэстаран у такім месцы не будзе. Просто не будзе. Мы будзем падыходзіць да гэтых людзей, тлумачыць, пытацца, хто такія, для чаго яны сюды прыехалі. Магчыма, это людзі, якія адмыслова хочуць апаганіць памяць тых людзей, якія тут загінулі. Зараз мы на згоду з тым, што тут будзе адбывацца адкрыццё рэстарацыі. Зараз Павел Сидоренец раздаў кожнаму літаркі. Не кабак, а музей. Дорогие сябры, ну зараз я думаю, что колькі слово скажа Вячеслав Сівчик, керівник Солідарності Руху. Шановні сябри, першого чергу, великий дякую всім тим, хто сьогодні був. Але ще починаючи з 90-х років, я часто насторожуюсь, коли звучить слово «перемога». Так от, господарство, сьогодні не було, на жаль, ще ніякої перемоги. Тому що вот эта ганьба, что у меня за спиной, мает очень великую вероятность, что отчинится в ближайшие дни. И эта ганьба будет всей белорусской нации. Вот так нельзя. Нельзя на вас сегодняшней улады, якая, мы все ведаем, якая має свой генезис, мы ведаем, что давно их не обирали. Тому перше, я вельми всех прошу, хто може прийти на дозволену акцію, яку буде проводити консервативно-християнська партія БНФ 3 червня о 13 годині. Я думаю, там будуть прийняті правильні резолюції, бо це всеогульне змагання за наш національний крок. І друге, використати то, що шмат журналістів напроски звернувся до білорусів, щоб вони були активними і не дозволяли потомкам тих людей, які стріляли в Куропатах і в інших місцинах, білорусів, поставити гэтую ресторацію. Так само хочу звернутися до білорусів заміжжя, до діаспори. У вас зараз значно більше свободи, ніж в Білорусі. Это наш огульный национальный некрополь. Коли ласка, протестуйте. И белорусы Киева 3 червня о 12 године в Быківні Рух солидарности разом будет проводить акцию пошанования памяти офиар коммунистичных репрессий. Закликаю белорусов и в інших країнах так само проводить акції, як потребувати від сьогоднішніх уладів, щоб не було ось цього ганьбища тут. Дякую. Ще раз великий дякую тим людям, які сьогодні були і не дозволили їм сьогодні відкритися. Живе Беларусь! Живе! Коли ласка, дорогі сябри, хто хоче виказатися, коли ласка, у любого удельника є право. Скажите, может быть, один из первых оборонцев Куропатов, Дмитрий Каспирович? Уважаемое господарство, Учасников акции выступить, выказаться. это память. Цяперашнія улады, яны ад пачатку вось гэтую тэму Куропатаў замоўчвалі. То бок для цяперашніх уладаў гэтая тэма такая нязручная. Яны як бы хаваюць. І хаваюць яны яе па вельмі простай прычыне, таму што фактычна з'яўляюцца спадкаемцамі той камуністычнай улады, якая ўрэшце і чыніла тут злачынства. А сапраўды на гэтым месцы было здзейснена велізарнае злачынства
дикое злочинство. И все наши акции, и починаючи з 2001 года, когда мы вас обороняли Куропаты, когда кольцевую дорогу будовали, когда в минулом году шла вот эта оборона, все эти акции по обороне, они имеют только одну мету – заховать эту память, а память мы заховываем для того, чтобы это больше у Беларуси и с белорусами никогда не повторилось. Это самое важное. И, конечно, это великая ганьба, что тут был побудованный этот комплекс праз порушений, хутчэй за все праз хабар с Министерством культуры, за эти змены у ахоўных зонах на года 2015 года. То есть відавочна, тут коррупційний момент есть. И сапраўды добра, что мы тут собраліся, и сапраўды вось гэта адзіны шлях, адзінае выйсце, што можна зрабіць у гэтай сітуацыі, сапраўды, каб тут был не кабак, а музей, сапраўды зрабіць музеіфікацыю і пераабсталяваць яго пад музеі сталінскіх рэпрэсій. Гэта было бы і для ўладаў, і для ўсіх самы аптымальны выхад. Ну а мы будзем тут стаяць і не дадзім працаваць гэтай установе нармальна. Будзем змагацца. Жыве Беларусь! Жыве! Акцыя абаронцаў Курапатаў супраць адкрыцця рэстарацыі «Паедзем у забаўляльным комплексе, які раней меў назву Бульбаш-хол. Ён знаходзіцца ў 50 метрах ад Курапатскага лесу, ад Курапатскага мемарыялу. Молитва и могутный Боже, по доброй традиции оборонцев Куропатов. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого, бо Твое володарство и моц и слава навеки. Аминь. Могутный Боже, владарству светов, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей тихой и ветлой рассыпь промени своей хвалы. Дай спору працы, что дённой шерой, на хлеб, что дённый народный край, повагу, силу и величь веры в нашу правду упрышлась дай, дай уродливость житёвым нивам, учинкам нашим пошли в молот, зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ, зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Живе Беларусь! Удзельнікі акцыі праспявалі зараз гімн «Магутны Боже». Нагадаю, што яны выйшлі пратэставаць супраць адкрыцця рэстарацыі «Паедзем». Еще раз нагадаю, маладафронтовцы вызначатся адносна намётаў. Завтра у нас такі істотны дзень, мы будем атрымліваць інфармацыю.
У сярэдзіне дня заўтра ў 12 гадзін у Курапатах бясплатная экскурсія. Просім таксама падысці на знак падтрымкі. Заадно будзем глядзець, ці не адчыняцца яны заўтра 12:00 каля крыжа пакутаў, так? А ці будете ви завтра у намете з наметами так само? Будзе, Что да, сярод будзе інфармацыя, это можна сюды. акцыі, Вячеслав Севчик, Так, спадарства, в принципе, это можно Павел запасовать Северинец. на вот этой стене с допомогой скотча. Дядьков, я Это бачу, не есть Леонид основание намета. Кулаков, Ніна Багінська, іншыя актывісты, якія прыйшлі засведчыць сваю пазіцыю супраць адкрыцця рэстарацыі паядзім у 50 метрах ад Курапатскага лесу. Я хочу спытацца яшчэ пагутарыць крышачку з Ігорам Ляльковым, тут таксама сярод удзельнікаў сённяшняй акцыі, якая ўжо завяршылася фактычна. Скажыце, чаму, як вы лічыце, чаму тут не павінна быць рэстарацыя? Ну, это ўжо як бы і зразумела, але як спыніць гэта ўсё? Як вы мяркуеце, магчыма, зрабіць так, каб тут быў музей, як патрабавалі сёння удзельнікі? Я думаю, что досвед обороны вось той часткі Курапатскага мемарыялу, дзе збіраліся пабудаваць бізнес-цэнтр, показывае, што калі грамадства будзе настойлівым, калі яно будзе здэтэрмінаваным, калі не будзе адступаць, то ёсць дастаткова вялікая верагоднасць, што і ўлады, і ўладальнікі гэтага бізнеса, дарэчы, мы так дасюль не ведаем, хто насамрэч на сёння з'яўляецца ўладальнікам бізнеса, пойдуць, адступяць. Таму тут адзіная магчымасць — гэта пастаянны, здэтэрмінаваны ціск грамадскасці на ўлады і на ўладальнікаў. Я думаю, што мы ўсё ж такі знойдзем гэтых уладальнікаў, і з імі асобная будзе размова на гэты конт. Вось. Таму толькі грамадскі ціск можа уратаваць ад будоўлі вось гэтай установы, якая, канешне, не павінна тут быць на святым для беларусаў месцы. Як вы можете падсумаваць вось сённяшнюю акцыю? Ці дастаткова шмат людзей прыйшло на яе, ці шмат людзей адгукнулася на тое, каб прыйсці на абарону? Вы ведаеце, но ўсё ж такі сёння працоўны дзень і працоўны час, таму прыйшлі тыя, хто змог. Я ведаю, што яшчэ дастаткова шмат людзей проста па абставінах працы, якія хацелі бы далучыцца, якія падтрымліваюць патрабаванні, каб тут не адчынілася гэтая установа, яны проста не змаглі прыйсці. Таму на сённяшні дзень вось гэтыя 15-20 чалавек, якія сёння тут сабраліся, гэта тыя, што змаглі. Калі тут і далей будуць разгортавацца падзеі, я думаю, што людзей будзе збірацца болей. Паглядзім, колькі людзей будзе 3 чэрвеня на дазволенай акцыі. Я думаю, што будзе нашмат болей і будуць прынятыя рэзалюцыі з патрабаваннямі, каб тут гэтая установа ўсё ж такі не паўстала. Скажыце, ўсё ж такі, вот што трэба зрабіць? Што будзеце рабіць? Якія... Я думаю, вось гэта, па-першае, грамадскі ціск такі прысутнасцю людзей у гэтым месцы, каб не даць ім адчыніць гэтую установу урачыста, прынамсі, у такой атмасферы, якой бы яны хацелі. Па-другое, гэта лісты, патрабаванні ва органы улады, у Міністэрства культуры, каб все ж таки гэтая установа не была адчыненая. Ну і па-трэцяе, як я ўжо сказаў, ёсць все ж таки спадзяванне знайсці уласнікаў гэтага бізнеса і патлумачыць ім недарэчнасць таго, што яны робяць. Я думаю, што все гэтыя захады адначасова яны могуць прывесці да поспеху. Скажыце, ну зараз акцыя скончылася, і што ўсе сыдуць і пакінуць гэты будынак, ці нехта будзе ўсё ж такі... Наколькі я ведаю, прынамсі Малады фронт абвесціў акцыю кругласуткага пільнавання гэтага аб'екту. Яна распачнецца заўтра, паслязаўтра будзе, спадзяюся, вялікая акцыя ў Курапатах, якую арганізоўвае Конституцыйна-хрысціянская партыя БНФ. Ну і далей тут, думаю, пастаянна будуць знаходзіцца людзі, якія будуць маніторыць сітуацыю ў выпадку таго, калі будзе відавочна, што ўсё ж такі адкрыццё вось-вось адбудзецца, будзе кінуты кліч, і людзі збяруцца, каб не дапусціць гэтага адкрыцця. Дзякуй вялікі вам. І зараз я бачу, што актывісты прымацоўваюць вось гэтыя літаркі, якія яны трымалі у руках, калі адбывалася сама акцыя. Не кабак,
а музей. Вось зараз гэтыя літаркі прымацоўваюцца да гэтай масіўнай агароджы, новенькай, якая нядаўна тут усталявана. Гэта аўтаматычная агароджа, якая адчыняецца, зачыняецца, прапускае сюды аўтамабілі. Сёння тут усё наглуха зачынена. І вось пасля акцыі актывісты вырашылі прымацаваць свой лозунг і сваё патрабаванне не кабак, а музей. Гэта будзе. Вось тут гаспадарыня Багінская, Ніна Багінская. Я хочу спытацца, усё ж такі чырвона-белы сцяг сёння ўпершыню тут з'явіўся ці раней тут ён быў? Не, червоно-белый стяг, как с самого... менавіта тут? Так. Калі пратэсты адбываліся яшчэ ў 2012 годзе, магчыма... Ну, я тут была на пратэстах, но яны праводзіліся на агульных спатканнях ушанавання дзядоў ля крыжа, там са сцягам. А сюда мы не падыходзілі. Бо былі тады в Баравлянах ездзілі, круглы стол праводзілі з мясцовымі гэтымі жыхарамі, там з червона-белым сцягам. А тут все было зачынена, тут не было людзей. Яны пабудавалі гэты бульбашхол, а фактычна он не працаваў. І таму сюда сэнсу не было праходить. Тут акции не проводились. Ну, а теперь будете проходить? А теперь, конечно, каб опротестовать вот гэтую ресторацию, трэба приходить и показывать, кто тут господар. Ясно. Дякую вялікі, спадарыня Ніна. Итак, акцыя абаронцаў Курапатаў, якая адбывалася каля забаўляльнага комплексу, так званага бульбаш-холу, дзе плануецца адкрыццё рэстарацыі «Паедзім», завершылася. Актывісты выказалі сваю пазіцыю, яны пратэстуюць супраць адкрыцця гэтай рэстарацыі, яны лічаць, што тут павінен быць не кабак, а музей ахвяраў сталінскіх рэпрэсій, музей Курапатаў. Нагадаю, што гэты комплекс, ён знаходзіцца ў 50 метрах ад Курапатскага лесу, ён тут бачны вось за гэтай агароджы. Аднак сёння, як планавалася, што адкрыццё гэтай рэстарацыі адбудзецца о 12 гадзіне, аднак актывісты ўбачылі, што наглуха зачыненыя дзверы, вароты, нават нейкія людзі сюды пад'язджалі на аўтамабілі і гэтыя вароты не адчыніліся. На веснічках вісіць шыльда «Закрыта». Такім чынам актывісты вырашылі, што яны будуць сачыць, як тут будуць далей развівацца падзеі. Яны засведчылі цяпер сваю пазіцыю, што яны супраць адкрыцця, яны не дапусцяць адкрыцця гэтай рэстарацыі, гэтага забаўляльнай установы. На акцыю прыйшлі Павел Севярынец, Вячаслав Сіўчык, Ігор Лялькоў, іншыя актывісты. Тут жа быў і Зміцер Дашкевіч, які пратлумачыў сваю пазіцыю. І мяркуецца, што ў бліжэйшыя дні зноў актывісты абаронцы Курапатаў будуць ладзіць сваю варту, будуць выказваць свой пратэст. Ну, а зараз вот яшчэ фатаграфуюцца каля варотаў, каля вось гэтага лозунга, які яны вывесілі, гэта літаркі, якія атрымалі удзельнікі акцыі, яны атрымалі яшчэ талерачкі з сімвалічнай мішэнню. Не кабак, а музей. Вось гэта акцыя завершылася. Я развітаюся. Это быў карэспандэнт Радыё Свабода Алесь Дашчынскі. І мы паступова завершаем наш жывы эфір, наш стрым. Жыве Беларусь!
Далейшую інфармацыю пра развіццё падзеяў шукайце на нашым сайце свабода.орг. Только меня там обозвали, что я выкладывала географию, наставника с географии.